Залатая калекцыя беларускай песні – гэта сховішча музычных каштоўнасцей і новае гучанне знаёмых песень, што дапамагае закрануць іншыя струны душы. Крынічка ў лузе і ў небе жаўрук. Слухайся, гайкі, усё тут дзяцінства Дарыя марыла праспяваць песню Тамары Раеўскай «Люблю цябе, белая Русь». І вось на канцэрце ў Полацку твор прагучаў у харавой аранжыроўцы, так, як задумывала спявачка. Харавую аранжыроўку да гэтай песні мне дапамог зрабіць хармайстер, майстер сваёй справы Андрэй Саўрыцкі. Я вельмі хвалявалася перад выхадам на сцэну, таму што гэта такая свежая работа. Хваляваўся і дуэт сясцёр Груздзевых, якія ўдзельнічалі ў канцэрце «Залатая класіка беларускай песні» упершыню. Трэба дома бываць часцей, калісьці нам раілі Данчык разам з Леанідам Барткевічам. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць не гостем. А цяпер сёстры-блізняты. Сябры, ведаеце, песня «Трэба дома бываць часцей» настолькі нам спадабалася, што мы вырашылі прынесці ў яе трошачкі свайго погляду. Так, Валя. І на наш погляд гэта атрымалася цудоўна. Ну, цудоўна ці не, вырашаць вам, паважаныя гледачы. Каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці. Унесці нешта свае ў песню вырашыў і гурт «Лас-Вегас». Дзяўчаты прапанавалі эксперымент правакацыйным хлопцам і разам крэатыўна падышлі да выканання добра вядомай песні «Каханне». Аднак пад новай назвай «Скажы мне, Ганулька». Скажы мне, Ганулька, ці любіш мяне? Люблю, ты сказала, што за мне спе. Ганулька, Ганулька, паверь, разумей. Ты свеці не бачыў, каханне шырэй. Пра сардэчныя справы таксама спявала арт-група «Беларусы», але ж не да дзяўчыны, а да радзімы. Параўнайце выкананне спевака Данчыка і беларусаў, якія прынеслі ў песню новую афарбоўку. О, Беларусь моя шыпшына, не толькі класічная беларуская паэзія Уладзіміра Дубоўкі, але і старажытная мова. Сёння гэта была латынь, і менавіта старажытныя словы «per aspera ad astra», «прастерні дазораў». І словы вялікага беларускага класіка ў такім яднанні сапраўды ўзносіць наша беларускае слова спадчыну да нябесных вышыняў. Як жа ў беларускай Палістыне не ўзгадаць і першую святую жанчыну Ефрасінію Полацкую? Пачуй мяне, Светніца, праз доўгія векі. Тэкст песні «Святая Светніца» быў створаны мной, калі мне было 19 год. І амаль 10 гадоў ён чакаў свайго сааўтара. І я вельмі рада, што знайшоўся той спевак, які змог увесці ў свет нашы з паэткай ідэі. У гонар 500-годдзя беларускага кнігадрукавання са старонак кніг на сцэну канцэрта сышлі творы Аркадзя Куляшова, Максіма Богдановіча, Станіслава Шушкевіча, Адама Русака і іншых класікаў літаратуры. Тады бывай, бывай, тады. Класіка – гэта класіка, і мне здаецца, што песні, напісаныя на вершы Аркадзя Куляшова, заўсёды будуць гучаць па-сучаснаму. Чараўніцаю вядзьмаркаю пашапчу над поўнай чакаю. Гэтая песня з'явілася ў мяне даўно, але тады, на жаль, ўжо з намі не было
вядомага беларускага пісьменніка, празаіка і паэта Станіслава Пятровіча Шушкевіча. Адзін з яго вершаў захапіў мяне сваёй гісторыяй кахання, паэтычным вобразам кветкі шыпшыны. Зварот да мінулага хіта выклікае пачуццё настальгіі, а новыя хады падаўжаюць жыццё кампазіцыі. Як тую зорачку на дне знайсці, калі я е Гэта музыка душы, якая нараджаецца з самага сэрца і даруецца слухачам. І залатая калекцыя беларускай песні даруе вам самае лепшае. Да сустрэчы ў Гродна, Маладзечнай і іншых гарадах. Пра музычныя жамчужыны ў Полацку, Алена Чарняўская, Андрэй Наўгародцы спецыяльна для студыі добрага настрою.